Вакцинация супраць грипу пачалася на Віцебшчыне. Медыкі раяць далучыцца да гэтай кампаніі. Дзень настаўніка тэлеканал Віцебск уручыў падарункі школьнікам, першым пераможцам конкурсу на відэа-віншаванне настаўнікаў з прафесійным святам. Вусаты нянь, дынастыю выхавацеляў у дзіцячым садку Віцебска працягвае хлопец, малады спецыяліст. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас! На Віцебшчыне распачалася вакцынацыя супраць грыпу. Сёлета плануецца зрабіць прышчэпкі прыкладна 40% насельніцтва. Каля 480 тысяч дарослых і дзяцей атрымаюць вакцыны бясплатна. Астатнім жа медыкі раяць далучыцца да гэтай кампаніі. Чаму, высвятляла наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Ни для кого не сакрэт, што грып каварны сваімі ускладненнямі, а як вядома, любую хваробу лепш папярэдзіць, чым лячыць. Практыка апошніх гадоў паказвае, што самым дзейсным і эффективным сродком профилактики гриппу является вакцинация. У нас было предотвращено, кроме случаев гриппа, которые регистрировались в незначительном, на невысоком уровне, еще более 22 тысяч случаев заболевания острыми респираторными инфекциями негриппозной этиологии, то есть аденовирусной РС-инфекции и так далее. Их таких предотвращенных случаев было более 22. Ну и в частности среди детского населения более 15 тысяч случаев. Студентка Дар'я Радькіна постоянно удзельнічае ў вакцынапрафілактыцы. Дзяўчына на сваім вопыце пераканалася, што прышчэпка супраць грыпу дазваляе пераносіць хваробу ў больш лёгкай форме і без сур'ёзных наступстваў для здароўя. Я сама будущий медработник и нахожусь в среде в условиях стационаров, поликлиник. Поэтому я считаю, что это очень необходимо. Правила, на грып больш хварэюць дзеці, таму кампанію па вакцынацыі пачынаюць з дзіцячых устаноў. У першую чаргу прышчэпліваюць тых, хто падлягае абавязковай імунізацыі. Сёлета прымяняюць апрабаваныя раней вакцыны, у тым ліку расійскай вытворчасці. Любая вакцинация – это маленькая болезнь в организме, поэтому побочные реакции в виде некоторого повышения температуры, местной реакции, это считается нормальной переносимостью вакцинации. Серьезных реакций, тем более осложнений на вакцинацию против гриппа у нас не отмечалось никогда, ни разу. И, в общем-то, вакцина зарекомендовала себя достаточно хорошо. Выдача дазволу на вакцинацию дзіцяці выдаецца бацькам пасля агляду ўрача. А вось рашэнне рабіць прышчэпку альбо не прымаюць самі бацькі. Мы всегда делаем прививки. У меня двое детей, старшему делаем, и сегодня сделали младший. Я как мама уверена, что это пройдет намного легче. В эпидемию в этого гриппа будет все намного проще. Легче в лечении даже. Медыкі сцвярджаюць, што верагоднасць захварэць у тых, хто адмаўляецца ад прышчэпак, значна большая. Вызначыцца можна до конца лістапада. До гэтага часу працягнецца вакцынацыя. Зрабіць прышчэпкі можна на платнай аснове. Многія прадпрыемствы і арганізацыі таксама далучаюцца да кампаніі па вакцынацыі. Некалькі сотні чалавек плануецца прышчапіць за кошт працадаўцаў. Інна Кірыенкава, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Працягваем выпуск. У доме нумар 41 на праспекце Фрунзе ў Віцебску падчас капітальнага рамонту даху пагоршылася сістэма вентыляцыі. У кватэрах волкасці цвіль, а па насычаным паху з бліжэйшай кухні можна дакладна вызначыць, што на абед у суседзяў. Як высветлілі эксперты, віной таму сталі разбураныя вентыляцыйныя трубы, якія будаўнікі пераблыталі са старымі печнымі дымаходамі. Шматлікія скаргі жыльцоў застаюцца без увагі, і людзі звярнуліся за дапамогай на гарачую лінію ТРК Віцебск. У кватэрах прапісаліся непрыемныя пахі, тут сыра і душна. Апошнія 2 гады гэта самыя папулярныя скаргі ўжо ад жыхароў дома нумар 41 на праспекце Фрунзе ў Віцебску. Праблемы пачаліся пасля капітальнага рамонту даху некалькі гадоў таму. На неоднократное обращение в ЖЭУ и в ЖРЭД получались ответы, что вентиляция находится в исправном состоянии. После самостоятельного обследования чердачного помещения было установлено, что во время ремонтных работ были демонтированы вентиляционные короба, то есть трубы, которые проходили через кровлю в атмосферу. Калі на вуліцы халады, на гарышчы дома нумар 41 збіраецца кандэнсат, які прасочваецца праз столь на апошнім паверсе. Жыхары ў трывозе. Парушэнне вентыляцыі ў кватэрах прывяло да мокрых столяў, вільготных сцен і абвастрэння хранічных захворванняў. Образуется конденсат на потолке. Вот даже видно по углам образуется плесень, вон черные пятна. То есть не работает вытяжка в ванной комнате совершенно. Каб пераканацца ў словах жыхароў, адпраўляемся на гарышча. Тут заўважаем, што частка вентыляцыйнай трубы, якая павінна выходзіць на вуліцу, сапраўды адсутнічае. Вот выходы из квартир.
это кухонные, а там из ванны все выходит на чердак. Вот это вентиляция канализационная. То есть она тоже выходит в никуда. Она не соединена напрямую с атмосферой. Это брак производителя ремонтных работ. Па меркаванні жыхароў пры правядзенні рамонту будаўнікі замест старых печных труб разбурылі вентыляцыйныя. Між тым работнікі лічаць, што ўсё рабілі па праекце. Вместо того, чтобы демонтировать печные трубы, были демонтированы вентиляционные трубы, а печные трубы в свое время, в свою очередь, были утеплены. На это пошли государственные средства. Ігор Блінкоў з набалелай праблемай куды толькі не звяртаўся. Да таго ж разам з камунальнікамі аглядаў тое, што засталося ад вентыляцыйных труб на гарышчы. Як здарылася, што падчас рамонту даху разабралі вентыляцыю, зараз разбіраюцца спецыялісты. Капитальный ремонт кровли производился в 2013-2014 году. Заказчиком на ремонт кровли выступал ЖРЭТ Октябрьского района на тот момент. Проектная организация, разрабатывавшая проект, Витебский облремстрой. Будем запрашивать копию проектной документации у разработчика проекта, чтобы посмотреть, как там что соответствует работе проекта. У пісьмовым адказе камунальнікі абяцаюць адрамантаваць вентыляцыю і разгледзець пытанне аднаўлення аздаблення ў кватэрах, якія пацярпелі ад волкасці. Калі пачнуцца гэтыя работы, невядома, хто і за чые грошы будзе рабіць рамонт, таксама застаецца тайнай. Артур Смоляков, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. У першую нядзелю кастрычніка традыцыйна адзначаецца дзень настаўніка. Сярод тых, хто атрымае цёплае віншаванне, і адзіны на ўвесь першамайскі раён мужчына-выхавацель. Ён працуе ў віцебскім дзіцячым садку нумар 52. Сюды малады спецыяліст трапіў па размеркаванне пасля вучобы ў Полацкім дзяржуніверсітэце. І цяпер педагагічную тэорыю прымяняе на практыцы. Чаму хлопец выбраў такую прафесію і як яго прынялі на першым месцы работы, даведалася наша здымачная група. Стоит в поле теремок, теремок, он ни низок, ни высок, вдруг по полю Мишка бежит, у ворот остановился, стучит. Дзіцячыя пацешкі, карагоды, цацкі і дзённы сон. У такую нехарактэрную для мужчыны прафесію Юрый Літошык прыйшоў невыпадкова. Выхавацелем дзіцячага сада працуе яго маці, і сын працягнуў педагагічную дынастыю. У Полацкім дзяржуніверсітэце на факультэце дашкольнага выхавання ён быў адзіным хлопцам на потоку, а калі паспрабаваў сябе ў прафесіі, зразумеў – дзеці гэта назаўсёды. Самое интересное смотреть, как дети взрослеют. Когда долго с ними работаешь, ты видишь плоды своих стараний, и, естественно, они дают тебе отдачу, эмоции какие-то. Это все так необычно. Наблюдаешь, что ты лично делаешь, то есть если где-то ты работаешь на технической специальности, не всегда видишь результат труда, а если видишь, что он не вызывает таких эмоций, а здесь видишь, как люди меняются, прям растут на глазах. На першым месцы работы маладога спецыяліста сустрэлі насцярожана. Адзіны мужчына-выхавацель на ўвесь першамайскі раён і даверылі другую малодшую групу. Аж 27 хлопчыкаў і дзяўчынак узростам па 3-4 гады. Напарніцай і настаўніцай для пачынаючага педагога стала вопытная калега з амаль 30-гадовым стажам. Он такой коммуникабельный, креативный. Он меня все спрашивает, занятия. Все-таки у него теория больше была, а у меня практика. Он хорошо, все меня слушается во всем, то есть и помогаем друг другу. Усяго месяц работы, і Юрий Викторович по-майстэрску заплятае дзяўчынкам косы, а з хлопчыкамі улюбёны занятак пагаварыць пра машыны. Ад выхавацеля малыя не адыходзяць ні на хвіліну, і гэта найлепшы індыкатар прафесійнай прыдатнасці. Хороший воспитатель, добрый и веселый, постой. Мужчынскім падыходам да выхавання задаволены і бацькі, хаця спачатку таксама прыглядаліся да маладога спецыяліста. Затое цяпер дзяцей яму давяраюць без боязі. Она не переходит от него, ни лохматая, ни грязная, ни в супе. Она всегда у него чистенькая, и идет она к нему. Он ее на руки возьмет. Я очень довольна, что в детском саду у нас у сына воспитатель мужчина, и считаю, что нам очень с этим повезло. Спрашивают, интересуют, в какой группе работает этот молодой человек и как к нему попасть, особенно родители мальчиков.
Всем известно, что педагоги известные мужчины, поэтому, может быть, это связано с этим. Не хватает, может быть, кому-то мужского внимания. У абсалютна жаночы педагагічны калектыў маладога спецыяліста прынялі ветліва, паабяцалі заўсёды дапамагаць парадамі. Калегі паспелі ацаніць энтузіязм і стараннасць Юрыя, хаця і не ведаюць пакуль, што хлопец зараз вучыцца іграць на гітары, каб перад дзённым сном спяваць сваім маленькім выхаванцам калыханку. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Телеканал Віцебск уручыў падарункі першым пераможцам конкурсу на самае арыгінальнае відэавіншаванне свайго настаўніка з прафесійным святам. Каб паўдзельнічаць у кантэсце, школьнікам трэба было запісаць арыгінальны ролік з аповедам пра свайго педагога і даслаць яго на электронную пошту тэлерадыёкампаніі. Чыё відэа стала лепшым і што пераможцы атрымалі ў падарунак, ведае Артур Смалякоў. Калі ты вучышся ў школе і вырашыў незвычайна павіншаваць любімага настаўніка з прафесійным святам, тэлеканал Віцебск гатовы дапамагчы. Тут аб'явілі конкурс на самае арыгінальнае відэавіншаванне. Ролік з танцам, вершам і нават песняй пра педагога трэба было даслаць на электронны адрас тэлерадыёкампаніі. Аўтары самых яркіх віншаванняў атрымалі прызы. У творчым спаборніцтве удзельнічала ўся вобласць. Когда задумывалась эта акция, с особым вниманием мы рассчитывали на сельские школы, на школы из районов, чтобы принимала участие вся Витебская область. И поэтому не могу пока приоткрыть всех карт и не могу, конечно, назвать победителя, точнее победителей. Но я могу сказать, что это не только школы из Витебска. Жюри приняло решение, что мы отметим лучших несколько работ. И дети получат возможность поиграть в квесты, посетить музей МЧС, получат сладкие подарки. Ну а их учителя уже в студии вечернего Витебска получат ценные призы, которые они смогут использовать уже для себя. Першых пераможцаў ужо вызначылі і павіншавалі. Імі сталі навучэнцы 5 класа Віцебскай сярэдняй школы нумар 11. Хлопчыкі і дзяўчынкі, якія разам займаюцца ў творчым гуртку, арыгінальна павіншавалі са святам свайго дырэктара. Недавно у вас был день рождения. Юбилей! Самый лучший директор всех школ нашего города. Мы любим нашу школу. И наших учителей. У падарунак ад тэлерадыёкампаніі «Віцебск» для дзятвы салодкі пачастунак і 2 гадзіны забаў у квест-шоу-клубе «Гарнізон». Антураж сакрэтнага ваеннага аб'екта і больш за 10 выпрабаванняў на інтэлект, уважлівасць, рэакцыю і спрыт. Тут школьнікі поўнасцю акунуліся ў атмасферу каманднай гульні. Если не дружить, то ничего не получится никогда. Надо всегда болеть и быть командой. Эти конкурсы помогут нам сдружиться, потому что мы работаем в команде вместе, болеем друг за друга. Заблытаныя рэбусы і цікавыя выпрабаванні. Маленькія агенты гарнізона поўзалі па круцельных бочках, даставалі мяч з драўлянай клеткі без дапамогі рук, праходзілі складаныя лабірынты і стралялі з кулямёта. Ад узнагароды за творчасць дзеці ў захапленні, уражанняў шмат. Здесь очень прикольно, здесь потому что много испытаний. Здесь можно как бы почувствовать себя настоящим воином. Здесь круто, потому что все время ты играешь не один, а в команде. То, что ты друг друга поддерживаешь, у тебя появляются новые силы. Прыгоды ў гарнізоне толькі адзін з прызоў, якія тэлеканал «Віцебск» падрыхтаваў для ўдзельнікаў конкурсу на самае арыгінальнае відэавіншаванне з днём настаўніка. Усе ролікі, якія даслалі школьнікі, можна будзе ўбачыць 7 кастрычніка ў эфіры тэлеканала «Віцебск». Падарункі чакаюць не толькі аўтараў самых цікавых віншаванняў, а і іх любімых педагогаў. Артур Смалякоў, Олег Чарняк, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў. Днём у асобных раёнах невялікія дажджы. Вецер паўднёва-заходні 4-9, парывы да 12 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 1-4, месцамі замаразкі да 0-3. Днём ад 10 да 14 градусаў цяпла. У Віцебску ноччу без ападкаў, днём невялікі дождж. Ноччу замаразкі 0-1. Тэмпература паветра днём плюс 10-12.